Яшчэ адзін яркі лідар мінулых тыдняў сёння апускаецца на 4-ю пазіцыю. Гэта я пра Жанну Півавараву кажу. Сябры, калі вы зноў жадаеце бачыць спявачку на вышэйшых ступенях музычнага п'едэстала, ад вас патрабуецца ўсяго нічога. Галасавальных, гэта слово я сама прыдумала, намаганняў і непараўнальная Жанна зноў апынецца ў ліку галоўных шчасліўчыкаў тыдня.